Добрай раніцы ўсім, хто зараз з намі. Вас вітае Вераніка Цубікова, спявачка, фотамадэль, студэнтка Беларускага дзяржаўнага універсітэта. А зараз давайте пазнаёмімся. Мінск – мой родны горад. Я тут нарадзілася, скончыла лінгвістычную гімназію, з маленства захапілася цудам музыкі і стала спявачкай. У снежні мінулага года выпусціла свой дэбютны альбом «Лёд». Мае песні вы можете пачуць амаль што на ўсіх радыёстанцыях нашай краіны, на першым нацыянальным канале беларускага радыё, на радыё Юністар, на рускім радыё і іншых. Амаль што па кожнай маёй песні зняты кліп. У наступную сераду на тэлеканале «Беларусь-2» зноў адбудзецца прэм'ера новага кліпа «Лёд». Таксама мае кліпы можна убачыць на самых вядомых YouTube-каналах і на тэлебачанні РУ-ТВ і Муз-ТВ. Але я не толькі спяваю, люблю здымацца для рэкламы. Серж Фэшн, Казино Роял, Фэшн Зон, Рафаэла. Шмат разоў была вядучай розных мерапрыемстваў і захапляюся песнямі на роднай мове. Таксама спяваю іх сама і паглядаю за вынікамі нацыянальнага хіт-параду. З вами была Вераніка Цубікова. До новых сустрэч!